Приблизно 1800 паваленых дрэваў, десяткі потопленых вуліцаў, сотні дамоў без электрычнасці, але, на шчасце, без пацярпелых. Гэтак мінула ноч у Менску і на Меншчыне. Залевы і навальніцы з моцным ветрам другі месяц запар атакуюць розныя рэгіёны Беларусі. Пакуль невядома, чаго чакаць ад жніўня, але паспрабуем падвесці папярэднія вынікі чэрвеня і ліпеня – кліматычныя, инфраструктурныя і эканамічныя. Марыя Сысой. Это не война, ребята, это просто у нас такая в колодище гроза прошла. И это просто жесть. Первый раз такой жизни вижу. Который раз за лето Министерство надзвычайных ситуаций пералічвае уражальныя наступствы непагадзі. Гэтым разам у Менску і в области одна гадзіна урагану каштавала ажно 1773 паваленых дрэваў, 40 падтопленых участкаў вуліцаў, 600 прыватных домов без святла. У МНС, кажуць, прайшоў навальнічны фронт. А вось адзін з тэлеграм-каналаў пра метэаралогію сцвярджае, што гэта быў смерч і людзей не папярэдзілі. Одна тачка вообще утоплена. Ребята, вам вы как? Нормально? Пока. Жесть. Вясна і лето выдаліся сапраўды дажджлівыя. У траўні і чэрвені па Беларусі выпала да 1,5 разу болей ападкаў за кліматычную норму. У Менску толькі 5 чэрвеня выпала палова месячнай нормы, 18 ліпеня амаль месячная норма. Чыноўнікі прызнаюць, развязанне праблемаў з ліўневымі водамі ў сталіцы адзін з прыярытэтаў. Кажуць, што распрацоўваюць 8 участкаў ліўневай каналізацыі і займаюцца калектарамі. Адзін з найбольш буйных праектаў цяпер – гэта ўзвядзенне ліўнёвага калектору Яркова, што забяспечыць водаадвядзення з тэрыторыі Фрунзенскага раёну. Завершыць яго плануем да канца года. Сёлетняя непагадзь закранула ўсю краіну. Найбольш пацярпелі Магілёўшчына, Меншчына і Гомельшчына. Кожны навальнічны фронт пакідаў дзясяткі і сотні павальных дрэваў у гарадах. Ці высадзяць замест іх новыя, пакуль такой інфармацыяй улады не дзеляцца. А вось распрацаваць павалены лес, а гэта як мінімум больш за 3000 гектараў па краіне, вядома, збіраюцца. Будем привлекать другие области для того, чтобы оперативно разработать данные насаждения. Потому что там древесина на сегодняшний день очень качественная, порядка 70% это хвойная древесина. А што наконт ураджаю? З аднаго боку агароды тонуць, усе, напэўна, бачылі гэтыя гумарыстычныя, але насамрэч драматычныя відэа. А з другога, у прамысловых маштабах надвор'е на дзіва як мінімум не перашкодзіла, а мо і паспрыяла павышэнню ураджайнасці, кажуць чыноўнікі аднавукі. В среднем по республике урожайность выросла на 7 центнеров. Вот. На сегодняшний день потери, чтобы сказать, что потери из-за климатических походных условий, которые сейчас сложились, есть, не нужно говорить. Потерь на сегодняшний день пока нету. Што да эканамічных стратаў ад сезону непагадзі, то памятайце, часта вы можаце разлічваць на кампенсацыю, прынамсі частковую. Напрыклад, калі маеце страхоўку аўтакаско, ці валодаеце домам, а значыць маеце дамову абавязковага страхавання. Толькі на Магілёўшчыне Белдзяржстрах пасля ўрагану 9-10 ліпеня разглядае 2000 заявак. Праўда, пакуль ухвалілі толькі 283 з іх. За агульную суму і выплатаў 250 000 рублёў. Марыя Сысой, Белсат. Следам за цэнамі на грамадскі транспарт ажно да 15% заўтра вырастуць квіткі на ўсе віды цягнікоў. Белстат у сваю чаргу апублікаваў звесткі пра рост цэнаў у першыя 6 месяцаў года. Найбольш не на заморскія крэветкі ці гранаты, а на базавыя для беларусаў харчы і паслугі. Матэрыял Юліі Цяльпук. Шмат нараканняў было сёлета на якасць бульбы і на цану. Згодна са свежымі звесткамі ад Белстату, карняплод у першым паўгоддзі падаражаў больш чым удвая, падобна як буракі. У 2 разы вырасла цана на капусту і крыху менш чым удвая на моркву. Імкліва растуць цэны на кандытарскія вырабы і каву, на яблыкі, мясамалочную прадукцыю. І на кожны выпадак у Міністэрства антыманапольнага рэгулявання ёсць свая прычына. Перадусім, гэта рост цэнаў на гародніну праз умовы надвор'я. Істотны ўплыў аказалі прынятыя пастановы наконт павышэння рэгуляваных цэнаў у першым паўгоддзі. Асноўныя з іх – штогадовае павышэнне цэнаў на жыллёва-камунальныя паслугі, павышэнне тарыфу на гарадскія і прыгарадныя пасажырскія перавозкі і, вядома, цэны на аўтамабільнае паліва. І трэці фактар – імпартаваная інфляцыя. Словы чыноўніцы ў лічбах такія. Паліва цягам паўгода падаражэла на 6,7%, амаль на 9 сотавая сувязь, на 10 паслугі ЖКХ і дзіцячых садкоў, на 12% праезд у гарадскім транспарце і на 18% пуцёўкі ў санаторыі.
Александр Кнарович лічыць, што найбольшы стымул інфляцыі далі чыноўнікі, што ўручную рэгулююць цэны. Што да ўплыву расійскай інфляцыі на беларускую, зараз інфляцыя ў Расіі на ўзроўні прыкладна 9,5%. Наша інфляцыя зараз 7,5%, агулам на прадукты харчавання болей за 10%. Таму ёсць уплыў імпартаванай інфляцыі, але ён вельмі невялікі. У 7-м месяцы года жыццё працягвае даражэць. На 5-15% заўтра ўздымуць цэны на квіткі ў цягніках. Плюс 20 копеек на электравікі ў межах аднаго і плюс 25 копеек у межах 2 тарыфных паясоў. На рэгіянальных лініях цана будзе залежаць ад адлегласці, тыпу і класу вагона. Плюс 25-55 копеек. У міжрэгіянальных цягніках, напрыклад, Мінск-Гомель, праезд другім і бізнес-класам будзе каштаваць на рубель 20 больш, першым класам плюс рубель 65. У апошні раз беларуская чыгунка павышала цэны летась у красавіку. Зараз вось гэтая карэкцыя 5-15% выглядае менавіта як уплыў інфляцыі і не болей за тое, калі мы паглядзім на наше мінулае, то за гэта 15 месяцаў, напэўна, сярэдні ўзровень інфляцыі будзе каля 10%, і, напэўна, можна успрымаць гэта падвышэнне коштаў на транспарт. Пра мэтазгоднасць росту тарыфаў мы запыталіся ў працаўніцы беларускай чыгункі, ад імя прапагандысткі. А все, что касается повышения тарифов, все комментарии в март. Это март повышает тарифы. Такім чынам бачым, што антыманапольнае міністэрства ўмешваецца не толькі ў кошты на так званыя сацыяльна значныя харчы, але і ў галіну паслуг. Юлія Цяльпук, Белсат. Офіс Святланы Ціханаўскай прапанаваў ЗША правесці круглы стол з Александром Лукашэнкам. Маўляў, такі фармат неабходны дзеля вызвалення палітычных вязняў, спынення рэпрэсіяў, захавання суверэнітэту Беларусі і ўвогуле выйсця з палітычнага крызісу. Прапанова да адміністрацыі Дональда Трампа была агучаная падчас візіту ў Вашынгтон прадстаўніка офіса Дзяніса Кучынскага. Ці магчымы такі круглы стол пры сённяшніх палітычных раскладах у рэгіёне? Нам адказаў галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Для нас важна, каб змены ў Беларусі былі мірныя, каб яны былі дэмакратычныя, каб яны былі праеўрапейскія. Гэта важна таксама, каб паказаць чыноўнікам унутры сістэмы, што ў іх ёсць шанец і будучыня ў свабоднай Беларусі. Мы павінны разумець, што лукашэнкаўскі рэжым скончыцца. Лукашенко таксама не вечны. І Беларусь, беларускае грамадства павінна быць да гэтых зменаў гатовае. І нам трэба прадухіліць нейкія там ваенныя гвалтоўныя дзеянні. Нам трэба дабівацца і старацца зрабіць усё магчымае, каб гэтыя змены былі мірныя. А гэта магчыма праз дыялог. Прапагандысцкія наратывы пра мірнае неба над Беларусю і абы не было вайны ўсё далей ад рэчаіснасці. Спачатку вайна у суседзяў і саўдзел у агрэсіі супраць іх, прадстаўленне сваёй тэрыторыі для нападу і абстрэлаў, затым чужыя беспілотнікі ў памежных рэгіёнах, а цяпер ужо і ў самым цэнтры Беларусі. Вайна ўсё бліжэй да нас, і пакуль ад Лукашэнкі і ягоных сілавікоў грамадства не атрымала рэакцыі на гэта, беларусам, відаць, самім давядзецца клапаціцца пра бяспеку ў новых умовах. Валер Руселік. Баявы беспілотнік, які напярэдадні ўначы разбіўся, урэзаўшыся ў жылы дом у Менску, прыляцеў з боку Барысава. Паводле сведчанняў у сацыяльных сетках, каля поўначы апарат заляцеў Магілёўскую вобласць, праляцеў у кірунку Барысава, а адтуль скіраваўся ў Менск. Зрэшты, пытанні ўсё адно застаюцца. Ну вось, да прыкладу, чаму беларускія вайскоўцы не абясшкодзілі небяспечны апарат раней, дзе-небудзь над лесам, а не ў жылым раёне сталіцы? Ну, калі верыць таму, што яны яго выявілі ўсё-такі раней і цалкам кантралявалі сітуацыю. Ну і таксама, калі зважаць на ўсё большую, лічы татальную мілітарызацыю нашай краіны. Пра якую гавораць і нашыя суседзі. Гэтак, паводле украінскай выведкі, Беларусь нарошчвае абаронную вытворчасць на патрэбы расійскага ВПК. Урад Беларусі паскарае запуск вытворчасцяў, звязаных з беспілотнікамі, электронікаю падвойнага прызначэння і прыцэльнаю тэхнікаю. Праекты з вайсковым патэнцыялам сталіся прыярытэтнымі ў інавацыйнай стратэгіі краіны, якая раней фокусавалася на цывільных галінах, ад агратэхнікі да фармацэўтыкі. Сярод іншага, паводле Белполу, у Менску ўжо збудавалі сакрэтны завод ударных дронаў. І пагатоў, як адзначыў напярэдадні ў эфіры Белсату прадстаўнік арганізацыі Уладзімір Жыгар, прадукцыя адтуль ужо задзеяная ў расійска-украінскай вайне.
порядка 1000 БПЛА производства вот этой компании уже поставилось в Россию и уже было применено Россией в войне против Украины. Абслугоўваюць расійскую вайсковую махіну не толькі на заводах, але і за кратамі. Паводле праваабаронцы вясны Олега Мацкевіча, які прааналізаваў адкрытыя крыніцы інфармацыі і сведчанні былых палітзняволеных, у беларускіх калоніях вырабляецца мноства тавараў вайсковага прызначэння, ад спецвопраткі да элементаў зброі. На швейнай вытворчасці, калі пачалася вайна, шыліся спальныя мяхі расійскім вайскоўцам. Гэтым сілам шыліся касцюмы, таксама вайсковыя. А у ПК нумар 9, акрамя швейнага участку, была такая ж праца: спальныя мяшкі, вайсковая уніформа для расійскіх узброеных сілаў, таксама паддоны. ПК нумар 9, скажам так, адрозніваецца тым, што там вырабляюцца патроны, гільзы і скрыні для снарадаў робяцца. Ну і як тут не згадаць пра стрэльбу, якая калі вісіць на сцяне ў першым акце п'есы, то ў трэцім абавязкова стрэльне. Колькі яшчэ засталося да таго, як вайна ахопіць і Беларусь? Валер Руселік, Белсат. Беларускія аграрыі убралі з палёў ужо амаль 1 800 000 тонн зерня, пахваліліся ў Міністэрстве сельскай гаспадаркі і харчавання. А вось у іншым ведомстве унутраных справаў агучылі тое, што аграрыі наўрад ці хацелі б апублічваць. А менавіта якія таварна-матэрыяльныя каштоўнасці удзельнікі ўборачнай кампаніі прысвойваюць сабе або выкарыстоўваюць іншым незаконным спосабам. Падрабязней у наступным матэрыяле. Зліваюць літрамі і нават тонамі. Крадзеж паліва з аграпрадпрыемстваў – адно з найбольш распаўсюджаных злачынстваў, адзначылі ў МУС. Сотрудниками группы по борьбе с экономическими преступлениями Несвежского РОВД скрыта преступная схема хищения 20 тонн горюче-смазочных материалов 3 работниками сельскохозяйственной организации. Сумма ущерба составила более 36 000 рублей. Аднак крадуць не толькі паліва. Гэтак у Кармянскім раёне аграном адной з гаспадарак прысвоіў сабе 20 тоннаў збожжа. Пад увагу нядобрасумленных працаўнікоў АПК трапляюць таксама камплектавальныя і запчасткі для сельгастэхнікі. Усе выпадкі такіх крадзяжоў, паводле МУС, толькі за ліпень склалі большасць з амаль паўсотні выяўленых злачынстваў. Яшчэ гадоў 10 таму улада пра гэта ведала, але збольшага на это, калі чалавек дужа не нахабнічаў, то на гэта закрывалі вочы. Тым больш і самое начальство таксама тым жа займалася. Цяпер жа, адзначыў эксперт, працаўнікоў у сельскай гаспадарцы стала менш, а правяральнікаў паболела. Каб трымаць на кантролі захаванасць маёмасці, сёлета МУС працягнуў практыку з мабільнымі групамі. З правяраннямі ў аграпрадпрыемствы яны прыходзяць штодзень і нават уначы. Чаму ж, нягледзячы на такі істотны кантроль з боку ўладаў, у сельскай гаспадарцы ўсё яшчэ застаюцца несуны? Это ж ужо ў крыві людзей. Людзі прызвычаіліся, што зарплата зарплатай, а яшчэ можна вынесці сабе на одну зарплату. Не стае кадраў і для бітвы за ўраджай. Як вынікае з дакументаў Камітэту дзяржаўнага кантролю, што мы атрымалі ад ініцыятывы «Белпол», у адным з прадпрыемстваў Берасцейскага раёну у пачатку ліпеня на 7 з 8 камбайнаў былі замацаваныя толькі па адным камбайнеры. Ірына Юр'ева, Белсат. Пабачыць буслоў у Беларусі ўвесну і асабліва ўлетку можна нярэдка. Але некаторым шанцуе заўважыць не проста самых птушак, але і пэўныя этапы іхнага жыцця. Гэтак у Свіслачы на Гарадзеншчыне мясцовы жыхар зняў, як маладыя буслы вучацца лятаць. Прапануем паглядзець без каментара. Смотрите, как летать учится. Ветер дует сильный, а он летать учится. И боится из гнезда полететь. Давай. Давай. О, взлетает. Учись летать. Это 2 малыша. А второй трус вообще. Лентяй, не учится летать.